Пракляты жудасны зной, які спапяляе ўсё вакол. Смага, пякельная, страшная, ні кроплі вады ў фляжцы. Алекс патрос скураны мяшок. На яго пасмяглыя сухія вусны выкацілася апошняя кропля. Яны калодцы атруцілі, пачуўся нечы голас. Ён развярнуўся. Дзе вады браць, дзе браць гэтую клятую ваду? Разгублена запрашалі вакол галасы. Там за горадам ёсць аазіс, але ж яго сцерагуць сарацыны. Прастрэльваюць там усё самае месца. А, ўсё роўна. Пачуліся галасы. Усё адно паміраць. У бойцы за Господа ці проста так, пад палячым сонцам на голай сухой зямлі, ад смагі. Ніхто з нас не ўйдзе жывым, ніхто, мы ўсе тут застанемся. Малады ваяр, звар'яцеўшы, сядзеў на пяску, трымаючыся рукамі за галаву. Раптам ён ускочыў і кінуўся да Алекса. Мы ўсе падохнем тут, чуеш, усе. Алекс з размаху ударыў яго кулаком у скулу, і хлапец заціх і раптам заплакаў. І тады Алекс абняў яго, праціскаючы да сябе. Панцыр стукнуўся аб другія закаваныя ў жалеза грудзі. Ён злёгку стукнуў яго рукой па спіне. Ну, хопіць, хопіць. Хлапец нарэшце заціх. Алекс адпусціў яго і сеў з ім побач. Як цябе завуць? Запытаў ён. Мяне? Ну не мяне ж. Алекс пачаў губляць кантроль. Жан. Юнак быў зусім малады, амаль падлетак. Чаго цябе занесла сюды, дзіця? Раптам захацелася Алексу запытаць яго. Побач з хлопцам ён выглядаў здаровым мужиком, толькі што не сівым. Яго валасы адраслі і віселі па плячах, чорная, зблытаная. Густая барада пакрывала скулы і шчокі, вочы дзіка гарэлі, і ён быў гатовы забіць любога ў любы момант. Такімі напружанымі былі яго нервы. А потым яго рэзка адпускала, і яму проста было ўсё роўна. Ледзь не запытаў, ды перарваў сам сябе. Занесла таго ж, чаго і яго. Чаго і ўсіх гэтых небаракаў. Слава, грошы, нудота, жаданне прыгодаў, даўгі. Гэта ўсё лухта. Усе яны былі тут дзеля Господа. Усе яны тут выкуплялі свае грахі. Толькі ў гэтым была мэта. Які ж грэх выкупляе гэты небарака, падумалася яму. Ты чаго сюды пайшоў? Нарэшце сарвалося з яго вуснаў. Жан здзіўлена глядзеў на яго. Таго ж, што і ты. Я проста люблю Господа і хачу вызваліць яго святыні. Святы вар'ят. Алекс сплюнуў. Усе яны тут такія, як і ён. Ён запусціў пяцерню ў чорныя гразныя валасы, пакрытыя пяском. Чаго ў іх толькі няма? І каго? Можа, трэба было б іх абрэзаць, але ж яму не хацелася. І нарэшце ён даў абед не абразаць валасоў і не галіць твару, пакуль яны не возьмуць хоць нешта, хоць гэты кляты Дамаск. Але ж Дамаск не ўзялі. Аблога была бессэнсоўнай, мутарнай справай. Кружылі вакол і ўсё ўпустую. Войска таяла, людзі злаваліся. У лагеры пачаліся спрэчкі і бойкі. Алекс збавіў час тым, што боўтаўся вакол лагеру і выглядаў сарацынаў, а яны яго. Яму пачала падабацца гэтая гульня ў кошкі-мышкі. Яны атакавалі невялікімі групамі. Рыцары адбіваліся, цяжкія нямецкія мячы ламалі крывыя шаблі, і сарацыны знікалі ў пустыні. І ўсё паўтаралася ізноў. Па начам ён спаў з Жанам абняўшыся, бо ж ночы былі халодныя. У гэтага хлопца былі вялікія шэрыя вочы пад чорнымі бровымі дугамі, і тады ён думаў пра яе. А потым засынаў і зноў прачынаўся ў пустыні, увесь у пяску, ля патухлага кастру. З адной такой вылазкі за сарацынамі ён вярнуўся адзін. Цяжкое цела сябра яму не было сілу цягнуць, і ён проста прысыпаў яго пяском. Ды яму ўжо было ўсё роўна. Цяпер па начах яны глядзелі на яго ўдваіх, Жан і Летыцыя. Прывідаў вакол яго прыбаўлялася. А потым паступіла каманда. Адбой. Горад было велена кінуць. Тыдзень як дурні хадзілі вакол і нічога. Конрад вырашыў вярнуцца дамоў морам, і цяпер кожны быў сам за сябе. У Палясціну пайду. Пойдзеш са мной? Запытаў Алекс нябачнага Жана. З яго сяброў, з якімі ён адправіўся ў паход з Германіі, у жывых не засталося нікога. Ражэ зарубілі першым, Вільгельма падстрэлілі стралой. Астатніх ён проста згубіў невядома дзе. Войска таяла і таяла.
Нарэшце, аб'яднаўшыся з французамі, яны акрыялі духам. І вось ізноў нічога. Ганьба. Аднак ён тут не дзеля славы, а дзеля Господа. Гасподь не хадзіў пад Дамаскам. Ён наведваў зусім іншае месцы. А можа, ён яго чакае там. І Алекс вырашыў ісці ў Єрусалем. Сам не ведаў чаму і навошта. Там было рыцарскае каралеўства. Можа, ён некуды прыстане. Яго коні ледзь сцягнуў ногі, і праз некалькі дзён шляху было відавочна, што хутка ён здохне. І тады можа развітацца з жыццём і сам гаспадар. Нарэшце перад імі, ім і канём з'явіўся не міраж, а аазіс. Якое гэта было шчасце! Алекс расцягнуўся на пяску пад пальмай, насалоджваючыся булькаценнем маленькага патоку, які ўцякаў у невялікае вазерцо. Гэта было дзіва пасярод пустыні. Дагэтуль тут стаялі купцы, і ад іх засталося вогнішча. Яно яшчэ слаба дыміла. З ежу яго быў толькі сухі хлеб і некалькі палосаў высушанага, як костка мяса. Ён размачыў яго ў вадзе і паставіў кацялок на агонь, кінуўшы туды сухар. І раптам пачуў нечы ціхі голас. «Калі ласка, любезны воін, прашу раздзяліць са мной маю сціплую трапезу. Я маю некалькі фруктаў і лепёшкі». Ён павярнуўся і ўбачыў пад пальмай мужчыну. «Купец», – падумаў ён, – «адстаў ад сваіх». «З задавальненнем, аднак я не маю, што прапанаваць вам, шаноўны спадар. Наўрад ці вы будзеце есці гэта». Ён паказаў на кацялок, у якім самотна плаваў паточаны чэрвамі кавалак сухажылля і размоклы сухар. «Вялікі дзякуй, мне будзе прыемна раздзяліць з вамі тое, што ёсць у вас, бо ж вы ваявалі за Господа. Я веры іўдэйскай. Мяне завуць Ешуа». Ён нахіліў галаву ў закручаным да вачэй платку. Алекс працягнуў руку, і той крануў яе кончыкамі пальцаў. «Мае людзі чакаюць мяне на шляху ў Єрусалем», – паясніў ён, калі яны ўладкаваліся ля вагню. «Я ж затрымаўся тут дзеля сваёй пэўнай мэты. Я змагаюся з д'яблам», – ціха шапнуў ён Алексу на вуха.